Як ветер у чыстым полі праніжа думка міжволі. Я ведаю, чаго не будзе ніколі. Як камень на сэрца ляжа, і штосьці яму падкажа, жыццё ўсё само развяжа. Не спяшы запрагаць і ехаць, нічога не зробіш спехам, і жаль не заслоніш смехам. Хай выльюцца чыстыя слёзы, заменяцца вершы прозай, вострыя ў лёсу лёзы. Выпадак пад Ракавам. Завяла дарогу ў нікуды, быццам кіравала злая сіла. Каляіна, поўная вады, нечакана шлях загарадзіла. А навокал лес стаяў нямы, незнаёмы і ўрачыста строгі, і разгублена глядзелі мы на круты абрыў лясной дарогі. Недзе траса блізенька гула, сонца яшчэ на захадзе свяціла, ну а мне, як нейкая імгла, на хвіліну розум замуціла. На цянькі, каб шлях падкараціць, я праз лес паехала блазнота. Так бывае, нешта закарціць, з'явіцца да рызыкі ахвота. А пасля па часе ўжо трывога, застаецца толькі задні ход. Што рабіць, калі няма дарогі? Трэба ісці тады на разварот. Не заўсёды ж на прасткі, наперад. Часам варта супыніць язду, каб не трапіць, як той кажа ў нерад, каб не ўлезці ў большую бяду.